Асабістыя рэчы удзельнікаў вялікай айчыннай, фотадакументы, карціны. У гомельскім палацава-паркавым ансамблі адкрылася выстава, прысвечаная 80-годдзю перамогі. Усе экспанаты з фондаў музея. Збіраць іх пад агульнай тэматыкай Гомельшчына ў гады Вялікай айчыннай вайны у музеі пачалі ў 1944-м, адразу пасля аднаўлення работы установы. За мінулы час многае змянілася, але па-ранейшым важнымі застаюцца рэчы, якія з'яўляюцца сведкамі нашай гісторыі. Сёння гэтыя прадметы набываюць новае жыццё ў музеях. У адкрытай выставе каля 200 экспанатаў, сярод якіх фотаздымкі Гомеля адразу пасля вызвалення, баявыя ўзнагароды і асабістыя рэчы удзельнікаў вайны. Манументальныя жывапісныя палотны и скульптуры, створенные мастаками, сведками Великой Айчинной. В эту выставку мы вложили действительно очень много сил, энергии, а самое главное, мы хотели здесь показать поколение победителей не просто как великих героев, коими они, конечно, являются, но еще и как простых людей. Эта выставка как большое полотно, которое соткано из отдельных ярких нитей, каждая эта нить драгоценна. Каким-то посчастливилось продолжиться, какие-то оборвались очень рано, но все вместе они сплели то самое знамя победы, которое сейчас реет над нами, которое обеспечивает нашу мирную жизнь. Чакаецца, што выстава будзе працаваць як мінімум да чэрвеня.